Лабараторная работа нумар 5. Вывучэнне паслядоўнага злучэння праваднікоў. Абсталяванне. Крыніца току, два рэзістары з розным супраціўленнем, амперметр, вальтметр, ключ, злучальныя правады. Збіраем ланцуг без вальтметра. Паслядоўна злучаныя рэзістары маюць адну агульную кропку, адзін агульны злучальны провад. Амперметр уключаны паслядоўна за крыніцай току. Замыкаем ключ. Вымяраем сілу току ў ланцугу. Мяняем месца ўключэння амперметра ў ланцугу, размяшчаючы яго ў разрыў ланцуга паслядоўна за першым рэзістарам. Замыкаем ключ. Вымяраем сілу току ў першым рэзістары. Затым уключаем амперметр паслядоўна за другім рэзістарам. Замыкаем ключ. Вымяраем сілу току ў другім рэзістары. Зрабіце вывад пра значэнне сілы току ў крыніцы току і рэзістарах 1 і 2. Паралельна першаму рэзістару, не разрываючы ланцуг, падключаем вальтметр і вымяраем напружанне на першым рэзістары. Паралельна другому рэзістару, не разрываючы ланцуг, падключаем вальтметр і вымяраем напружанне на другім рэзістары. Паралельна ўчастку з двух рэзістараў, не разрываючы ланцуг, падключаем вальтметр і вымяраем напружанне на ўчастку з двух рэзістараў. Параўнайце ўсе тры значэнні напружання. Зрабіце вывад. Прымяніце закон Ома да ўчастка ланцуга з двух праваднікоў. Вылічыце значэнне супраціўлення гэтага ўчастка. Устанаўліваем пашпартнае значэнне супраціўлення першага рэзістара. Устанаўліваем пашпартнае значэнне супраціўлення другога рэзістара. Параўнайце суму значэнняў супраціўленняў першага і другога рэзістараў са значэннем супраціўлення ўчастка, атрыманым эксперыментальна і вызначаным па законе Ома. Зрабіце вывад. Чаму паслядоўнае злучэнне спажыўцоў практычна не выкарыстоўваюць у бытавых электрычных ланцугах? Чаму роўнае супраціўленне ўчастка ланцуга з N аднолькавых рэзістараў супраціўленнем R1 кожны злучаных паслядоўна?